Любочка, милая моя дочушка, который год тебе уже нема, а я живу, як старое древо под осенним ветром. Мне скоро 85. А я яшчэ спадзяюся сустрэцца са сваімі сябрамі на маёй выстаўцы і тымі, хто побач, і тымі, каго ўжо няма. Сустрэцца і сказаць: даруйце мне мае грахі, вольныя і нявольныя, і яшчэ скажу, што жыць хачу. Хочу жить. Ужо і не памятаю, дачушка, ці вазіў я тебе под Магілёў, у вёсачку Крынкі на Друць. Там я вырас. На Беларусі шмат дзівосных мясцін. Яны заўсёды ў маёй памяці. Мы ж часта ўсёю сям'ёю пераязджалі. Татачка, любы, молю тебе, не едь под самое свято, бо тебе спихнуть под тягник. Любая моя, даруй, што не прыехаў. Я цяпер часта езжу по той дарозе, што вядзе назад, у мілую сэрцу маладосць, у маленства. Якую желтую? Ну, такую. Ну, что тетя Элеонора играла. Элеонора? Може, Баркаролу? Это ж синяя, а то желтую. Учора ти, здається, Моцарта іграла. А, Моцарт. Гэта, чуете, желтая. І сапраўды жоўтая. Пусти меня, Антонина. Скажи, Вітольд, а якого кольору гэтая музыка?
Ці расказваю я табе, Любаша, як аднойчы. У шчаслівую пару свайго жыцця лёг спаць мала каму вядомым вучнем вучылішча, а прачнуўся вядомым жывапісцам, багатым і шчаслівым. Сам Трацяку купіў маю карціну за 100 рублёў, а прыслаў 200. Гэта, кажа, вам задатак на будучую карціну. Дозвольте ручку. Добрый день. Добрый Вельми день. приемно вас бачить. Добрый день. Проходьте, проходьте. Проходьте. Запрашаю. Добрый день. Ну, Любочка, я тебя не познала, такая пригожуня. Дядя. Віншую вас. Так, проходьте, калі ласка. О, дякую. Вітольд, привітання. Гуляєш труса? Ну, ёсць трошку. Дарагі татачка, я ніколі не забуду твой цудоўны дзень, калі цябе ўшанавалі званнем акадэміка. Ты, як мог, хаваў сваю радасць і бянтэжыўся ад пахвалы сяброў. Якое гэта шчасце, прызнанне. Ну, не, я так не думаю. Вось так. Ну, ведаеце, я б сказаў, што ў яго ёсць нейкая стрыманасць. Але ж эмацыянальна ўздзейнічае. Не, гаворка не пра тое. Я кажу, што ён крыху абмяжованы. Хаця, можна згадзіцца, у нашай прыродзе таксама ёсць нейкае стрыманае стане. Я гляджу так. Калі эмацыянальна ўздзейнічае, значыць, гэта добра. Мне здаецца, што гэта быць крыху. Земля, вода, небо. Ничто не гучить особенно. Все разом. Гармонія целого. Космос. Як вучыў нас Левітан? Ісаак Ільіч кумір Бірулі. Левітан таксама беларус? Вядома. Нашы мясціны шчодрыя. Як талент, так і беларус. Між іншым, я таксама беларус. Я вам адкрыю. Ну, слухай. Якая свежасць пачуццяў. Боже любы, не будзе нас на гэтым свеце, а прырода застанецца такой, як цяпер, цудоўнай. Не хвалюйся. Все ж добра. Все ідзе хороша. Не надакучила? Ён піша, як юнак, закаханы ў 17-гадовую дзяўчыну. Вітольд нешта сумны. Да нет, вам здаецца. Татачка, цябе ўсе хваляць. Я памятаю так само, як ты, мо не дачакаўшы некага яшчэ, неяк ціха адасобіўся ад нас. Адгарадзіўся музыкай. Так. Цяпер я дакараю сябе і за тое, што не расказаў табе, Любаша, пра Зосю. Что, стомились себя з вышки? Попейте крыху. Прыгажу не дзівіцца, ці не дасі напіцца. Бярозавік. Твой бярозавік, Зося, хмельны. Гэта вясна цябе бунтуе. А цябе?
І мяне. Дазволь мне написать твой портрет, Чаму мой? каб атрымаць выдатную адзнаку. Мои наставники умеют ценить прыгажосць. Ну, калі трэба. Як зазвоніць да вячэрні, прыходзь да каплічкі. Зося была маім першым каханнем. Яна была тым духмяным мацкім ветрыкам, пад якім ажываюць кветкі. Я адчуваў у ёй далёкі загадкавы свет. Я днями шукаў на палатне патрэбны тон, ловячы сваё натхненне на ўзыходзе сонца. Шукаў яго пазней, калі выспяваў, наліваўся на сонца дзень, але проляталі дні за днямі, а фарбы на палатне не загараліся полымем, якое паліла сэрца. Христе, выслухай нас. Ойче з неба, Боже, змилуйся над нами. Духу Святий Боже, змилуйся над нами. Свята Тройця, єдиний Боже, змилуйся над нами. Свята Марія, молися за нами. Свята Божа Родителько, молися за нами. Свята Панна над нами, молися за нами. Матко Христосова, молися за нами. Матко ласки Божий, молися за нами. Неземная прыгажосць патрабавала неземных колераў. Але дзе ўзяць фарбы, які б далі святло і колер далёкага загадкавага свету? У куфэрку і на палітры ляжалі звычайныя зямныя. Шукаць тое святло было пакутай, як і кахаць, салодкай і невыноснай.
неяк раніцай мяне ахапіла пачуццё не то сораму, не то жаху. З палатна глядзеў прывабны авал дзявочага твару, але гэта быў авал святой з іконы, у якім няма жыцця. Зрабілася страшна. Неўзабаве Зося памерла ад сухотаў. Я даў сабе таемны зарок. Ніколі ніводнага мазка не класці ў авал чыйго-небудзь твару. І зарок гэты, як памяць пра Зосю, як святы крыж, несу праз усё жыццё. Здається, що тут нового? Берози, болота. А ось напіша, вачэй не адвесці. Таму што ён вырас сярод іх. Пяшчотны сум. Але, панове, беру ля майстра цішыні. І гуку. У цішыні гуку. Чуете, як над лесом летит слонка? Чуете? Чуете? Цудоўнае шампанскае. Панове, дазвольце павіншаваць Акадэмію мастацтваў з такім цудоўным набыткам. Аб таленце новага акадэміка сведчаць яго карціны. Давайте падымем бакалы за тое, каб муза яго і надалей была такой жа шчодрай і пяшчотнай. За здоровье Ольги Ивановны, за ее талент натхнять. Тады і за Любочку. За обедву, панове. Люба, Любасенька, адзіная уцеха моя, пакутніца моя. Чаму я цябе не зберог? Чаму не быў побач? Дорогі мой, часам мне здаецца, што ніводная дачка ва ўсім белым свеце не бачыць столькі пяшчоты і клопату ад свайго таты. Колькі бачу іх я, усе мае сябры, уся мая тэатральная трупа ведае, які ў мяне незвычайны татачка. Дорогая, віншую са святым прычасцем. Дай Бог тебе, родная, у добрым настроі сустрэці свята. Мне вельмі сумна, што не магу цябе абняць, парадаваць. Веру ў цябе, люблю цябе. Жыву толькі для цябе. Помни. Помни, што самае дарагое, што ў мяне ёсць, гэта ты і Чайка. Мой милы татачка, пішу табе ў дзень грандыёзных баляў, які сёння ў Чайцы. Зноў гучаць прахадная і лансэй, ногі самі скачуць. Вялікае табе дзякуй за панчохі, чаравікі, тарты, цукеркі. Вельмі прыемна атрымліваць твае падарункі з Масквы. У Москве жыву думкаю, што прыеду ў Чайку. У свой дом, у свой сад. Падымуся ў майстэрню, дзе мяне чакае мальберт. Вечером буду сидеть ля камина и слухать цвыркуна. Учаться мне добра, пакутліва добра.
Моими покутами и моим кумиром был Исаак Ильич Левитан. И он меня обезброивал. Думаючи про его картины, я не мог писать. Земля, вода, небо были мертвыми под моим пензлем. Я чув его строгий голос. «Беруля, де ваш слых?» На этюдах тое, што я прызвычаюся бачыць, а на карцінах слых знік. Так нельга. Гучаць павінен тон, а не фарба. Тон, а не фарба. Я глядзеў на карціны Левітана, ніяк не мог зразумець, чаму ў іх зямное спрымаецца біблейскі касмічным, мімалётнае вечным. Мне трэба было знайсці поступы да загадак настаўніка. Можа, яны ў загадках жыцця, лёсу. Я зноў і зноў перабіраў лепшыя работы Левітана і раптам нібы прачнуўся ад сну. Дык гэта ж усё напісана у Цверской губерні. Я загарэўся ехаць туды. Мне трэба было ўбачыць тыя мясціны. Ну і прыгожа у вас. Пригожа, так. Калі вы до Колокольцева, дык будем суседзямі. А зовут мяне Фёдор Вихров. Чым могу, буду служить. А мы Ольга Ивановна и Витольд Каэтанович Берули. Поляки. А чему вы так подумали? Дык завецеся по-польску. Бацькі католікі, але беларусы. І я беларус з Магілёўскай губерніі. Белорусы, кажете? Это что ж, белорус? Русский, мабуть, только белый. Ёсць такі народ беларусы і жывуць побач з Расіяй. Не чуў про таких. А губернию ведаю. З Могилевской праз Ворониху ходатиш. Землю пытались. Хотели купить. А какая у нас земля? Самим мало. А дичины, птушек тут богато. Я бачу, вы со стрельбой и кобелев знатный. А что гэта вы, Фёдор, усё на мою жонку позираете? Вось думаю, як это человек вашего сословия добере на полявание такую пригожу. А чому ви лічыце, што барыні нельга на паляванне? Пробачьте, конечно, не ў сваё лезу. І што там гаварыце? Але вы для гэтай справы занадта деликатная. Дык мы не толькі са стрэльбай палюем. Мы з Ольгай Ивановнай мастакі. Гэта я заўважу. Куферак с фарбами, станочек. Дед мой, царство ему небесное, прислуживал Венецианову. Он же родом отсюль. Слухайте, про Левитанова не чули? Левитан, кажете? Ну, Левитан, Исаак Ильич. А, это той, что каля Островецкого озера стрелялся? Дык писал картины. Ну як же, чу. Чу. Я вже у барыні Ганны Миколаевны Турчаниновой жил. А барыня пригожая, а дочка Юленька так само пригожая. Дык вось кажу, что ён, но, закахаўся ў абедзвюх. Вось, ну дык гэта... А молодая барынька і цяпер тут.
Приехала маёнток продавать. Но! Но! У доме было тихо, і было чуваць, як у бары секлі лес. Багаты селянін Агей Маркаў спяшаўся паказаць сябе гаспадаром набытага маёнтка. Мне цяжка пакідаць горку. І разам з тым хочацца з'ехаць адсюль. Каб яна назаўсёды засталася ў маёй памяці, такой, як яна была у дні маёй маладосці, у дні Ісаака Ильича. Юлия Ивановна, вы не могли бы что-нибудь сыграть с того, что любил Исаак Ильич? Ну что вы? Коли ласка. Я кепска играю. А ведь мама играла добро. Усё, что рассказала Юлия Ивановна про Левитана, было самотой и болем его сердца. Болем писал, кахал, жил. Боль был ягоным катом, гильотиной. И в той же час боль робил кожную картину з'явой, шедевром. Ці не пакутами, болем яднаў ён у сваім шэдэўры над вечным спакоем зямлю, ваду і неба. У ёй я сам, пісаў ён Тратьякову, уся моя сутнасць. Няўжо іншага, як праз пакуты, шляху да пасціжэння ісціны няма. Стрэл? Да не. Гэта сякера таго Агея, новага гаспадара горкі. Але чаму здалося, што бор аглушыў стрэл? Сякера змоўкла, але адчуванне, што чуўся стрэл, не пакідала. Можа, гэта рэха таго стрэлу, якім хацеў усе свае пакуты спыніць Ісаак Ілліч? Каханне да абедзвюх цудоўных жанчын, дачкі і маці. Каханне сустрэчнае, а сіл ужо няма. Праз некалькі дзён тут быў Антон Павлович Чэхаў. Іншага доктара, вядома, побач з Левітанам быць не магло. Тут, дзе канала душа вялікага мастака, мог быць адно Чэхаў. Так, Чэхаў паставіў яго на ногі, але стрэл ужо адбыўся. Гучаў ён і цяпер, той самы. Вось, што такое карціна. Гэта праспяваны сабе на адыход рэквіем. Таточка родная, повіншуй меня.
нарэшце фартуна павярнулася лепшым бокам. Мне далі ролю. Татачка, благослови. Я так доўга чакала. А цяпер чагосьці боязна. Любая, твой ліст нібы сонейка саграў маю схаладнелую душу. Я знову зрушыўся, як некалі. От і забылася, была яшчэ маленькая, як я позняй восенню знайшоў у лесе некалькі малінавых ягадак. Асцярожна паклаў іх у пустую гільзу, каб не пацерці, і прынёс табе. Якая гэта была радасць. Я ніколі гэтак не радаваўся пасля, калі насіў табе дарагія цацкі. Ось і зараз я зноў шчаслівы. Любы мой дарагі татачка, усё гэта ў маім сэрцы, яно нічога не забывае. Мне здаецца, што я толькі пачынаю жыць. Хутчэй бы скончыліся гастролі. Чаму не пішаш, дачушка? Што за роля, у якой п'есе, хто ставіць? Я ўпэўнены, жыццё цябе прызнае. Ты яшчэ маладая, у цябе ўсё наперадзе. А я буду радавацца і жыць тваімі радасцямі і тваімі поспехамі. І сам папрацую, дасць Бог. Мне часам сняцца карціны такія прыгожыя, такія цікавыя. Любачка, чаму не пішаш? Ад чужых людзей пачуў, што ты хварэеш. Не хавай, не прытойвайся, так горш. Адной бяду цяжка пераламаць. У Харкаве палова зала пуставала. Была ў тутэйшым музеі. Бачыла твою карціну «Осеннее солнце». Цудоўная, адна з маіх любімых. А пад карцінай ярлычок Константин Кайтанович Белыніцкі-Біруля. Я ім сказала, што ўсё жыццё ты насіў імя Вітольда. Не паверылі. Любачка, дзякуй, што пацешыла мне гэтай драбніцай. Але чаму не гаворыш пра галоўнае? Аберагаеш мяне? Што з роляю? Масоўка на сцэну! Масоўка на сцэну! Дарагі татачка, чым далей едзем ад Омска, тым вышэй цэны на прадукты. Чорны хлеб 75 рублёў за фунт, яйкі 400 рублёў за дзесятак, бутэлька малака 60 рублёў, але пасылку адсюль вышлю. Любаша, зноў ты не пра тое. Ты мяне любіш, я гэта ведаю, але мы з табою ўсё далей і далей адно ад другога. Паміж намі нейкая сцяна. І я, убачыўшы цябе, нібы смоўж, хаваюся ў сваю шкарлупіну. Сустрэўшы мяне, паштальёнка адводзіць вочы. Ось ужо 2 тыдні, ад цябе нічога няма. Я веру, што ты да мяне вернешся, і твой сівелы татачка, твой сябра, стары академік, зноў
прынясе табе малінавыя ягадкі ў гільзах, а яго любанька вялікімі граблямі, як калісьці маленькімі, будзе зграбаць сухое лісцейка у садзе чайкі. Татачка, мілы, адзіны, калі настане канец маёй Галгофе, няма сіл пакутаваць. Ух ты! Тое, што трэба, і колькі ж просіце? Туды са 2 хлеба. Ой-ой-ой. То дзе ж той хлеб узяць? Чакайте, послухайте. Ну як же ж дорого, да что ж ты кажешь, человече? От своих деток оторвала, у самих Возьми свою грудь. Этой протерщиной подтертись. Давай товар на товар. Давай что-нибудь существенное, а не сужена таракана под нос пхаешь. Ой, господи! Ой, як це добре, я вот тут очко кошик поставила, не Машука. Ой, боже. Ай, ну вставай уже. Полбохана. Правда, дорога. Лікова Оксана. Розторгуємося. Добре, добре. Добре. Берите. Не маться руками, не девка. Бачу, брать не будешь. На, тримай. Ой, як я нашій хаті. О, Гандель. На якую шибіну 2 пуди хліба просять. Ой, ну. Поможи!
Сострэй бы что? Это мой 40-й. Ох, Виталь, гуляешь ты с лесом. А я и гляжу. Нечто тут не тое, а? Ну, Віталь, всяко один раз грох. А вяликий який. Глянь, яка і убіла. Ось і пережив я свого 40-го медведя. Вар'ят, а коли б не пережив? Справіку кажуть, кожний удалий охотник живе до свого 40-го медведя. Я його пережив! Ох, ведь я по-мужицьких коров. Ну і лапищи. Такий, як обняв, як кашель. Що ти, одним ударом корову звалив? Понесла на разбой. Ну-ка, дай глянуть. О! Утихомирив його бірулька. А як ускочить? Тримай штани. Не ускочить. Кайданы ж у неба не палят. Ну, нарешті, я зачекалася вже. Ти стомився, дорогий мой. Я либо 15-1 вистою за станком, як некалі. У молодих годи. Ти себе не шкодуєш. Що пишуть? Зараз ми будемо вечерять. Ти, мабуть, голодний? Так, мистецтво соціалістичного реалізму. Мухіна, Герасимов. Ага, во. Голубок Белыницкий, Бируля. Так. Дробные почуття. Камерность. Уплыв импрессионистов. Люба? Любаша? Да ты только и послухай. Я читала, тата. Сышоў з рэк соцреализма. Так. Палітра не загорается сонікам, якое зяе над краінай. Бачыць жыццё ў шэрых тумановых колерах. Не хвалюйся, таточка. 3 года назад про тебе не лепш писали. Все обошлось.
А ты ведаешь, я сапраўды люблю імпрэсіяністаў. Я хацеў бы, каб святла на маіх карцінах было не менш, як у іх. Але для гэтага трэба, каб яно было вакол нас. У жыцці святло і чыстае паветра. Живые повевы правды, простоты и свободы. Так, Рэпін, сам вялікі Рэпін. Сказаў пра твайго бацьку, а гэта хто? Гэта хто? Тут невядомае прозвішча, тата. Угу. Мабыць, зноў псевдонім. Зноў хаваюцца. У потімку, з-за вугла. Нягоднікі, служкі. Давай павячараем, тата. Збірай мне чемоданчик, я еду ў чайку. Ты что? Ты что, таточка? Восень, гразь, халадэча. Там нікога няма. Печы не паленыя. Я еду. Непаленая печь, гэта не самое страшное. Страшнее тут, в Москве. Тут лед казенных муров. Я чую их. Пойду на войну, буду шведки. Я прапаную тост за славу нашей зброі, мужності і рускага патріотизму. Прошу, панове. Владислав. Я, брат Иосиф, за русский патриотизм не пью. Сёння мы святкуем перамогу над турками. Руская зброя. Русская зброя, между іншим, пролила и славянскую кровь. Няўжо цябе не ўтаймавалі абвешаныя царом шыбеніца і яго царская міласць? Иосиф! Опамятайтеся, вы ж браты. Я Владислав Чарноцкий из-под Бешанковича, не со стольного Петербурга. И Берули из-под Белынича. Тоня, коли ласка мой бокал. Только не горячися. Я пропоную тост за Яську з-пад Вільні. Майго сябра по паўстанню, по зброі. Рускі цар накинуў на яго шыю пятлю, а мы, беларусы, ушануем яго памяць вянком вечнай славы. За Кастуся Каліновскага. Сёння дзень перамогі. Я не дазволю. Иосиф, Что вы робите? Сыны мои, детки. Ты... Иосиф, соступи. Ты ганьба нашага роду. Хлопец! Ты образил и меня. Коли ты хочешь застаться моим сыном, проси прабачэння. Толькі з павагі да маці. Прабач. Я на войну пойду. Ты на войну? Что ж, цудоўна. Так, ходи сюды. Молодые Беруля достойны своих пращуров. На войну? На войну, дык на войну. Где его стрельба, шабля? Якая стрельба? І меч кладзянец не пашкодзіць. Расіяне рукапашны вельмі здатныя. Иранец! Мы соперники. Пучай збираемся. А меч кладзянец мы приладзім сюды. Хай будзе сапраўдная зброя. не забудьтеся, у военной справе головное. Это ты. Пошли на войну. Самое головное, наша справа. Марш, марш, вперед. За мной.
Пойдем. Ну что ж, хотим, Элеонора, поцелуем племянника на развитие. Ранец сюда давай. Пойдем, Бо коли Вітовку дядьку удав, все буде добрим боєм. Ну так. Я туда, барин. Тарантас давай. Зараз. Ранец бережи. Без харча и солдат не солдат. Ну, благословен Иди, будь, положи. воин. Не посрамати землю русскую. Шануй хонор продков. Пошакайте, Важная справа. Молодчина, Катя. Куда едем, барин? На войну Витольда повязали. Треба, барин, спешаться, бо тягни хутко дойти. Поцелуй, мам. Мамочка, поедем разом. Я ведала, что ты поедешь. Дякую тобі, Любочка. Присядем. А может, завтра? Распогодится. Да и ночь, таточка. Цяпер. Мы с тобой заўсёды ездим ночью. Вось я і ў чайцы. Але цябе няма, і ўсё пуста. Зусім занудзіўся мой татачка. Адзін і верны сродак паправіцца, зноў закахацца. Я ж яго ведаю. Не можа ён і дня пражыць з запусцелым сэрцам. Такія ўжо мы берулі. Таму не аглядвайся, родны мой, на пражытыя гады. Жыві, як жыў, на ўсю прастору вольнай душы. Цяжка. Жыццё развучыла радавацца. Яно не літуе ні правых, ні вінаватых. Суперак нашай волі, нашаму розуму нас вядуць невядомыя сілы. І мы подначальваемся им. Фатум. Холодно и темно. Нервы оголились. Тяжко. Давай лічыць, што свой апошні ліст ты мне не дасылаў. Памятай, што некалі пісаў. Якая б ціхая не была ноч, а перад самым світанкам на золку старая асіна, што стаіць на ўзлеску, абавязкова прашэпча ў трывозе сваю малітву. Шапчы і ты сваю. Якія б вятры цябе не гнулі. І памятай, твой посах, пэндзаль, мой вера ў цябе. Сёння ўвесь дзень сеюся першы сняжок. Раніцай пайду пісаць. Ты ведаеш, со снегом побелела и на душы. Стыміўся. Хочу спать. Спать. А в ушах звоны, далекие голосы близких людей. Яны ўсё бліжэй, бліжэй. Ці я сплю? Ці жыццё ўспрымаю як сон? Яны цябе я абскублю, як пеўня. Витоль, ходи, послухай. У тебя заўсёды одна тема. Жанчыны, каханне, Юнаш! У нас на Беларусі нават звычай быў. Каб поле ўрадзіла, мужик жонку вадзіў галубіць у жыта, калі яно красуе. Жанчына — основа ўсяму.
Зазерни ў сваю метрыку, сарцаед. Я и давно спалил. Фенікс. Я живу дзеля жанчын. И писать могу только с думкою про жанчыну. Але што не раю паненак, не кахаць. Так то ж паненкі. Бо гэта ж не жанчыны, а юнакі ў спадніцах, якія не хочуць і не умеюць глядзець за сваім целам. І трэба пакінуць іх студэнцікам. А нам? А нам, эстэтам, мастакам, патрэбна культурная прыгажосць. Вось у мяне зараз ёсць дзве графіні. Якая культура душы, цела. Бандит. А ты, Мараваў, нам не суддзя. Твоё сэрца ў палоне цвярозага розуму. Пачуцці мастака павінны дваіцца. Ну, дык вось. Першае. Блондинка, блакітнымі вачыма, з мілым тварыкам, цудоўнай фігуркай, яна паліць мяне агнём. Другая. З трагічна бліскучымі, як чароўны брылянт, вачыма. Артистка оперы. Сердце красавицы склонно к измене и к перемене, как ветер в мае. Лес не обернули. Хіба так можно? Голову сломивши. Як же ж так? Чому? Я боюсь за вас. И за себя. Любый, родный мой, бывай. Я стомилась ховать вочы от вашей дочки и жонки. Пошкатуйте мяне. Погоняй. Погоняй! Ну. Он любит их, хотя не сложный, без наслаждения жить невозможно. И тым не менш, за каханне, сябры. Нават калі побач з вами няма жанчын, вы ўсё роўна думаеце пра іх. За каханне, Любочка. Ты была на возеры? Так, я была на возеры, злавіла там 2 шчупакоў і акунёў. Любаша. Сёння ў нас будзе юшка. Любаша, чаму маўчыць піяніна? Мы патрабуем музыкі.
На нашем березе сёння шмат чаек. Яны так крычаць. Так крычаць. Красное вино и пиво ставьте на стол. Мы будем играть и пить, господа. Любочка, ты играла Аркадину? Не, я играла чайку. Я чайка. Помните, вы подстрелили чайку? Случайно пришел человек. И от нечего делать погубил. О чем это я? Я говорю о сцене. Я теперь уже не та. Теперь я настоящая актриса. Я играю на сцене с наслаждением, с восторгом. Я пьянею на сцене. И теперь я понимаю. Я знаю. В нашем деле все равно, играем мы на сцене или пишем. Главное, ни слава, ни блеск, не то, о чем я мечтала, а умение терпеть. Да, терпеть. Умей нести свой крест и веруй. Я верую. И потому мне не так больно. И когда я думаю о своем призвании, я не боюсь жизни. Браво, Люба. Браво. Гэта ў МХАТе? Не, у МХАТе я играла всего только Машеньку. А чайку я играла у молодежной студии. Самое цудоўнае і яркае з усіх мастацтваў гэта тэатр. А ты памятаешь, як Лев Толстой запросил нас на премьеру? Так, у тэатр Скомарох. Улады Темры. Як я зайздросцю яму, што Тацяна Толстая вучылася ў яго класе. А памятаеш, тата, як мы, студійцы, тут у нашем доме гостявали? Нас было шмат, і ты ўсіх нас абаграў. А потым ужо ў Маскве мы атрымалі ліст. Мы чыталі яго ўсёй студыі. Я до гэтага часу памятаю тое благословенне нашай маладосці. Так, Люба, я усіх вас любіў. Моя душенька, моя ласточка, хмурый взор свой проясни, или не видишь ты, как измучен я, пожалей меня, не гони, или не видишь ты, как измучен я, пожалей меня, не гони.
Не лукавьте, не лукавьте, ваша песня не нова. Так оставьте, все слова, слова, слова. Ах, оставьте, все слова, слова, слова. Дозвольте, кавалочек з того татового шедевра, з листа до нас, молодых актеров. Дорогие мои, на закате свайго жыцця я хацеў бы дапамагчы ўсім вам жыць. Я так полюбил вас усіх и уже не уяўляю сваёй чайкі без ваших голосов, без мельготения ваших сукенок у нашем саде. Вы запалили меня своей молодостью. Пусто без вас. Вспоминается вечер после дождю. Недзе у поле кричать перапёлкі. Як хочется быть с вами. Любочка, ну что ты? Ну что ты, милая? Ну, тише, тише. Успокойся. Тебе треба... Маравов! Богдаша, ну где ж ваши балалайки? Ну... Гэта ж трэба 1000 вёрст ляціць з выраю які-небудзь шпак для таго, каб дома для сваёй шпакоўні спець песню. Витава, дорогие, мы ж домовились. Поедем. Я ж бачу, як прислали тебе лист из Минску, ты увесь уже там. Так. Ведаеш, можна разлюбіць невесту, жонку, але разлюбіць радзіму немагчыма. Дык вот, что меня чакае. Алена! Я жартую. Мне уже здаецца, что и мой дом там, у Беларусі. Дякую табе, Аленушка. Чаго это ты? Ты вернула мне молодость. Не, Витава, это ты зрабіў мяне шчаслівай. А ведаеш, нідзе на поўдні няма такой шматфарбнай вясны, як у нашых краях. Зноў за сваю? Хутчэй бы. Ох, карціць табе патрэсці за грудзі гэтых. Як-то іх? Ну, што адлічваць беларускі жывапіс ад пэна? Бязродныя дзікуны. Як быццам не было заранкі. А Селіванович, ці той жа Гараўскі. Я нагадаю ім, я... Вітава, трымай мяне. Ходи сюды. Почакай, почакай. Як цудоўна ўчаецца. Тут казка, чароўная казка. Возера, неба, сад. Прыгожы наш белы дом. Да няўжо ўсё гэта сапраўды існуе? Не сон. У дом зноў вярнуўся твой любімы цвыркун. Да не адзін, а з цэлай кампаніяй. Дорогая, я рады, што ты ў сваёй белай чайцы, якую любіш бясконца. Даруй, што ў жыцці прынесла табе шмат пакут. Павер, гэта не моя воля. Ты цудоўна пішаш пра нашага старога сябра Цвыркуна.
Друг ты мой, Любочка, родная моя, ты так тонко успрымаешь и разумеешь природу, что яна табе ніколі не здрадзіць. Беражи себе, милый таточка. Ведай, что мы с тобой в житті одинокие. Вокол нас шмат людей. Але яны до того часу, пакуль нам с тобой добра. Увесь сэнс жыцця ў табе адной. Усе нягоды, увесь смутак перакрываліся радасцю, што ты ў мяне ёсць. Таточка, у мяне быў моцны прыступ хваробы. Хто не пабыў у сценах псіхіятрычкі, той не зразумее мяне. Не зразумее мае пакуты. Але ты... Я ж так верила табе, што ніколі ўжо не завязеш мяне ў бальніцу. Як я табе верила. Любочка. Ранейшаму з бязмежнай любоўю да цябе. З бязмежнай сваёй пакутай. Твоя дачка. Люба. З бязмежнай любоўю да цябе. Ольга Ивановна. Нина, чему и ты померла от сухоты? Ты выпил меня усю. И ты, и Оля от сухоты. Чему? Я таксама хацела стаць мастаком. Мы першыя карціны заўважалі, цанілі. Паленаў, Левітан, якія цанілі і цябе. И было за что? Я магла стаць мастаком, але я пакахала цябе. І аддала табе ўсё сваё багацце, усе свае таленты. Хіба мы кепска жылі? Хіба наш дом не был полным кубком? Нас никто не обыходил увагай. Заўсёды музыка, спевы. Жыццё было такое цікавае. Але ж ты разлюбіў мяне. Няправда. Ён любіў, усіх любіў. Нават наша Любачка не магла трымаць цябе. Яго Бог мастацтва.
даруйте мне, Ольга Ивановна. Ну что вы, Нина Ивановна, коли б не вы, была б іншая. Не треба. У нас з вами один лёс. Ви привели мене у дом, а я... Я не крыўдую на вас. Ну хіба ж магчыма яго каханню не скарыцца? Яно прагна, як жнівеньскае сонца. Ён мастак. Я была такая счастливая. Я удячна яму. Так, Ніна. Зведаць такого кахання. Але ж як цяжка яго страціць. Зразумейце, ён мастак. Жнівеньскае сонца. Без дождю. Без дождю. Пить. Вітава. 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 Ну что ты зусім расклеился? Ну подымайся. Подымайся. Потиху, потиху. Так. Малайчина. Малайчина. Ну, ще раз. Ой, Яна давай. чужая, Яна хоть и твоя жонка, але яна не з намі. Любочка, я прошу тебя. Яна з твоими картинами, за всем, что у тебя есть, але не с тобой. Неужо ты гэтага не разумеешь? Люба. Вельмі шкада, поважана Любов Вітольдовна, што ваш драматычны талент так і застаўся незапатрабаваны. Алена, навошта вы? Любочка, не трэба. Так само, як і ваш живописный. Любочка, Алена, родные мои. Бярозавік. Ён хмельны. Гэта вясна цябе бунтуе. Дякую. Ці напісаў ты мой партрэт? Все житье я писал только тебе. Ты у кожной моей картине. Не трэба. Вы ж прастудзіцеся. На веснавым ветры гэта вельмі лёгка. Теперь я поправлюсь. Весна. Я так долго я чакал. Ось і дачакаліся. Присядьте, Мария Потаповна. Будем слухать зязюлю. Зараз яна зноў пачне лічыць мне гады. І колькі ж яна вам налічыла? Неверагодна много. Целых 8 гадоў. Я уже никому не веру. Все збрахаліся. Веру толькі вам, Мария Потаповна, і зязюлі. А я зязюлі таксама веру. Ну, сёння вам ужо лепш. І вочки святлейшие, і щочки ружавейшие, і думки весялейшие. І словки ўжо светлые. Ой, забылася. Алена Александровна на тым тыдні прыязджала і прывезла прадукты. А я ёй кажу, навошта? Ці ж у нас свайго не знойдзецца? А гэта адкуль тут? Ай, гэта ж мой Рыгор бярозавічку прыносіў. Кажа, з гэтага лепш п'ецца. Схавайце руку, схавайце. Ой.
Хто ви? Вітольд Кайтанович. Дякую вам, Марія Потаповна. І Ригору Івановичу дякую.